Эпизод 11. Злодейский лёс. Антык, Турак и Сыронь, два обротники, выбраліся за дзесяткі кіламетраў ад горада Паюса. На яго навёў злодзей сусед заможнага селяніна, які такім чынам хацеў адпомсціць. Супольнікі намерваліся падысці пад хутар наводчыка і згодна з яго указаннямі Юса ліквідаваць. Паколькі яны шлі са статкамі і былі вядомымі злодзеямі, то, каб не нарвацца дзесьці на гінта, выйшлі з горада на досвітку. Дарога вяла праз вялікі і прыгожы архірэйскі лес. Для чалавека, якога зацягнуў горад, які не бачыць ніколі ані ўсходу сонца, ні заходу зорак, прыроды не існуе. Злодзеі былі незалежныя і па-дзіцяці шчырыя. Іх свабодная прафесія не абцяжарвала галаву пастаянным клопатам пра неабходнасць зрабіць нейкі інтарэс. Яны жылі быццам у сне і наіўнымі дзіцячымі вачыма глядзелі на ўсё навокал, толькі саромеліся гучна выказваць свае настроі і думкі. Калегі мінулі вялікую паляну і злева паміж рэдкімі камлямі дрэваў замільгацелі ружовыя палоскі. Пасмы святла перакатвалі сівы туман. Пабеглі па дрэвах, сягаючы ўсё вышэй. Верхавіны соснаў адразу ж засвяціліся ружовым, а пазля заліліся чырванню. Турак і Сыронь, быццам бы ў змове, селі на камель вялізнай сасны, зваленай навальніцай. На адпачынак пасля 200 гадоў жыцця і ціхага змагання злодзеі пачалі круціць папіросы. «Глядзі, як кроў», – амаль шэптам сказаў Сыронь. Там, куды яны глядзелі, ужо клаўся малінавы шаль, а туман прыпаў да травы. Хлопцы рушылі далей. Апоўдню выкупаліся ў ручаі, паглыбіліся ў лес, збіраючы арэхі. Набілі імі поўныя кішэні і зноў выйшлі на прыгожую лясную дарогу. Было дамоўлена, што да наводчыка яны прыйдуць у прыцемку, каб ніхто з суседзяў не заўважыў іх прыходу. Вёў Сыронь. Ён акурат дамаўляўся з наводчыкам, сваім старым кліентам, які купіў яго крадзенага каня і карову. Цяпер дзядзьку надарылася аказія адпомсціць ворагу суседу і атрымаць з работы кавалак свінінкі. Над вячоркам Сыронь згубіў патрэбную сцежку. Ён пачаў яе ціўкаць, але калегу нічога не сказаў. Урэшце ён зусім заблукаў у сетцы лясных дарог і паваротак. Толькі тады сказаў: «Я не ведаю, дзе мы». «То хадзем наўгад, там спытаемся». Яны пайшлі наперад крыху большай дарогай. Прыцемкі ўжо ахуталі землю. Вечар быў зусім цёмны, калі калегі падышлі да краю нейкай вёскі. «Ты тут пачакай, я спытаю, што гэта за месца». Сыронь пакінуў сябра ля плота нейкай хаціны, а сам зайшоў на двор. У хаце мігцела святло, але ўнутры нічога нельга было заўважыць, бо на вокнах віселі палатняныя фіранкі. Злодзей увайшоў у сенцы і намацаў клямку дзвярэй. Адчыніў дзверы і апынуўся ўсярэдзіне. Там за сталом і на лавах сядзела некалькі мужыкоў. Ля распаленай печы завіхалася жанчына, на вялізнай патэльні яна пякла бліны. На стале стаяла пачатая бутэлька гарэлкі. Іншыя, ужо выпітыя, былі адстаўлены на падаконне. Ішла звычайная сялянская бяседа. Сыронь ветліва павітаўся з таварыствам і спытаў пра дарогу. Яму трэба было зразумець, дзе ён знаходзіўся. «А ты да каго ідзеш?» – спытаў адзін з мужыкоў. Сыронь назваў хутар, што месціўся за кіламетр ад мэты іх падарожжа. Тады з-за стала падняўся высокі, плячысты, крыху пахілены наперад мужчына. «Гэта мой хутар. А чаго табе там трэба?» Сыронь не ведаў, што адказаць, але, не падаўшы выгляду, сказаў: «Я ў Менску чуў, што у тых ваколіцах воўну прадаюць, то купіць хацеў». Тады адзін з прысутных, маленькі, худзенькі, са шпаркімі неспакойнымі вачыма і пастаяннай усмешкай грымасай на твары, падышоў да Сыроня. На яго патыхнула алкаголем. «Люцы, ды гэта ж злодзей!» – сказаў п'яны мужык невядома каму. «Хто яшчэ тут поначы хадзіць будзе?» «Ты што вярзеш?» – запратэставаў Сыронь, але не скончыў.
Удар у галаву ззаду абрынуў яго на падлогу. Вушы ў яго шумела. У роце з'явіўся смак крыві. Крыху апрытомніўшы, ён убачыў ля сябе з дзясятак чалавек. Яго свідравалі недаверлівыя позіркі. Паветра набрыняла алкагольным смородам. Злыя п'яныя твары набліжаліся да Сыроня. «Хто мяне палатно з каморак скраў? Кажы!» Некі мужик душыў злодзея касцістай рукой за горла. Сыронь не мог ані слова з сябе выціснуць. Ён пратэставаў рухамі рук, спрабаваў загаварыць, але гэта было немагчыма. Яму не давалі казаць, яго не слухалі. Людзьмі авалодала прага здзеку. Гэта ж можна было зрабіць беспакарана, бо гэта злодзей. Сыронь адчуў цяжкія ўдары ног і кулакоў. Білі беспамятна, зацята. Тады злодзей пачаў крычаць. Ён адчуў, што гэта канец, што ратунку не будзе. Яго агарнуў страх дурной смерці. Смерці без прычыны. Антак Турак занепакоіўся, што прыяцеля так доўга няма. Ён пералез праз невысокі плот і падышоў да маленькага акенца. Тут фіранкі не было. Паміж гаршкамі з нейкімі засохлымі кветкамі ён мог разгледзець сярэдзіну хаты, слаба асветленую мізернай газавай лямпай і водбліскамі агню з печы. Там варушыліся, быццам плаваючы ў вадзе, цяжкія чорныя фігуры. Складана было адразу зарыентавацца ў сітуацыі. Ён усё зразумеў толькі тады, калі раздаўся крык і енькі Сыроня. Турак задрыжаў ад страху. У ягонай галаве вірліся безладныя думкі. У яго ж няма з сабою статкаў, што здарылася? Рукі яго заціснуліся ў кулакі. Каб у мяне была руля. Але пісталета не было. Ён бачыў у хаце каля 10 чалавек. А на падворку раздаваліся крокі. Всярэдзіну ўваходзілі новыя людзі. Яны не заміналі п'яным мужикам біць Сыроня і самі далучаліся да справы. Хапала слова «злодзей». Гэта значыла магчымасць беспакаранай і беспадстаўнага забойства чалавека. І яны білі. Сыронь ужо не крычаў, а толькі хрыпеў. Твар у яго быў чорны ад крыві. Адно вока выплыла. Варушыліся збітыя вусны, за якімі ўжо не было зубоў. Мужыкі не гаварылі амаль нічога, цяжка дыхалі і білі хто як мог. Абы толькі мацней. Тут хтось і сказаў: «Дошку яму на спіну і сякерай, а ні следу не будзе». Гэта была лухта, бо Сыронь быў збіты і знявечаны з галавы да ног. Ён толькі хрыпеў у непрытомнасці. Прынеслі дошку. Мяккае цела Сыроня перавярнулі тварам долу. Сякера замільгала ў паветры, з хрустам апускаючыся на дошку, з якой ляцелі трэскі. Інструмент вырывалі адзін у аднаго з рук. Кожны хацеў хоць раз ударыць. Сыронь не варушыўся. Ён быў мёртвы. І раптам лопнула шыба, у пакоі лецеў вялікі камень, пасля другі, трэці, чацвёрты. Турак ашалеў. Па ягоным твары ляцелі слёзы. Ён схапіў вялікі шабер і хуткімі, ціхімі скачкамі кінуўся да ўваходу ў сенцы. Там левай рукой уключыў ліхтарык. Турак бачыў, што мужыкі пачнуць уцякаць з цёмнай хаты, бо адзін з камянёў зняў са стала лампу. І злодзей не памыліўся. Людзі ўнутры аслупянелі на нейкі момант, а пасля іх агарнула паніка. Яны кінуліся да дзвярэй. У сейфе турмай. У сенцах Турак выцяў першага шаберам па галаве. Селянін насунуўся на падлогу. Злодзей ударыў другога. Ён быў нябачны за снопам святла з ліхтарыка. «Людзі, ратуйце!» З хаты раздаўся крык. Усе кінуліся ад дзвярэй, спатыкаючыся на труп Сыроня, пачалі ламаць вокны і вылазіць праз іх. Антак Турак, трасучыся, быццам у ліхаманцы, ад злосці і страху, з шаберам у руцэ пад покрывам ночы выйшаў на двор. У змроку ён выбраўся за вёску. Здалёк да яго даносіліся крыкі і воклічы. Ва ўсёй вёсцы заходзіліся сабакі. Колькі разоў прагучалі стрэлы. Турак ішоў лясамі і палямі ў тым кірунку, якім, як яму падавалася, быў Менск. Толькі апоўдні пасля доўгіх блуканняў ён трапіў у горад.
пайшоў да калегаў блатных і ўсё распавёў ім. Яму далі гарэлкі і паклалі спаць. Сыронь быў ваенным злодзеем. Да вайны ён працаваў пуцявым абходчыкам. У 1915 годзе яго паранілі на фронце. Пасля лячэння ён быў прызнаны непрыдатным да ваеннай службы. Сыронь вярнуўся ў Менск, дзе ў яго была жонка і 3 дзяцей. Ён пачаў хадзіць па вёсках і купляць масла, яйкі, сыр, курэй. На гэтыя грошы яны з сям'ёй ледзь выжывалі. Адзін селянін прапанаваў яму скрасці суседаву карову і адвезці яе сваякам на іншы бок горада. Сыронь, карыстаючыся яго інфармацыяй і дапамогай, усё зрабіў. Падвярнулася яшчэ некалькі такіх выпадкаў, і Сыронь стаў абротнікам. Цяпер ён загінуў ад рук тых, хто сам ахвотна купляе крадзеную скаціну і рэчы, каб танней, і ахвотна здае злодзеям суседзяў, асабліва калі з гэтага ім самім будзе нейкая выгада. Злодзеі ўрушыліся смерцю Сыроня. Бэсцілі турка, што пайшлі без зброі, да гадаў без рулі нават па курэй не сунься. Жонцы Сыроня сказалі паведаміць у паліцыю, што ейнага мужа, перакупшчыка, які хадзіў па вёсках, забілі. Нават вызначылі назву вёскі. Жанчына ў жахлівай роспачы так і зрабіла. Паліцыі ўдалося высветліць, што насамрэч у той вечар у вёсцы забілі злодзея, так сцвярджалі сяляне, які трапіўся на гарачым учынку, але доказаў гэтага не было. Ані зладзейскіх прыладаў, ані слядоў крадзяжу. Труп Сыроня знайшлі ў вялікай кучы гною на полі. На целе не было адзежы і ботаў. Не знайшлі таксама ні ягоных дакументаў, ані гадзінніка. Паліцыя склала пратакол, які выправіўся ў службовае падарожжа. Цела мужа забрала жонка і пахавала яго на залатагорскіх могілках. Злодзеі сур'ёзна паклапаціліся пра сям'ю Сыроня. Дапамаглі ім адкрыць крамку ля Белацаркоўнай вуліцы. Іх лёсам цікавіліся і доўга пасля. Антак Турак прысягнуў адпомсціць сялянам. Я ім вёску чырвоным пафарбую, убачыце, не дарую. І насамрэч, праз месяц в адну з цёмных восеньскіх начэй згарэла амаль уся вёска. І гэта паўтаралася потым ледзь не штогод. Увосень таго года для злодзеяў Менска-Літоўскага пачалася чорная паласа. Яны трапляліся на работах, трапляліся без работы. Некаторыя старыя ваўкі адбіліся ад горада, іншыя змянялі маліны, уладкоўваліся ў фраераў, наогул працавалі асцярожна і чакалі. Федзя Гусар, разбойнік, які арганізаваў гранду на ўладальніка фабрыкі малочных прадуктаў, хварэў. У яго страшна балела нага, прабітая куляй падчас уцёкаў са Смаленска. Ён хадзіў з кійком, але пераважна сядзеў на маліне ў фраераў. Яго размясціў там Ігнат Кулікоўскі. Федзю шукалі следчыя некалькіх гарадоў. Ён ведаў пра гэта і намагаўся днём у горадзе не паказвацца. Маліна ягоная была на Ніжняй Ляхаўцы. Ён жыў там у сям'і чыгуначніка, які амаль заўжды быў у раз'ездах. Кватэрай займалася ягоная жонка, ужо немаладая і хітрая кабеціна. У яе было 3 дачкі. Старэйшая працавала прадавачкай у галантарэйнай краме. 2 малодшыя, якім было ўжо па 20, нудзіліся дома. Гусар пачаў заляцацца да малодшай Зіны, якая яму падабалася. Дзяўчына какетнічала з ім, фліртавала, але на гэтым усё і заканчвалася. Яна лічыла яго немагчымым кандыдатам у мужы, таму, хоць і была лёгкадаступнай, але з Федзем трымала дыстанцыю, спрытна спыняючы яго залёты. Гусару гэтага было мала, ён быў гарачага тэмпераменту, таму знайшоў сабе дзяўчыну, якая пераходзіла ў блатных з рук у рукі ў адпаведнасці з іх кароткімі, але яркімі кар'ерамі. Яе звалі Ліся, скарочана ад Альжбеты, але хутчэй таксама ад яе манеры паводзіцца, мягкай, ціхай, памаўзлівай, дапытлівай. Ліся пачала ўсё часцей наведваць Федзю і ўрэшце пасялілася з ім. Зіну агарнуў шал, асабліва калі яна заўважыла, што гусар купляе сваёй кралі розныя
апраткі-аладкі. Яна паскардзілася мамусі на двудушнага кавалера, які дурыў ёй галаву, а цяпер жыве з іншай. Мамуся пачала практычна даследаваць справу. Ты ж на спатканне з ім хадзіла? Ну, хадзіла. І нічога? Што нічога? Не дала яму? Не. Ну і дура, вынесла прысуд мамуся. Таму ён сабе іншую і знайшоў. Я думала, ён ж са мною ажэніцца. Зараз жа. Што ён падобны да такога, што жэніцца? А бачна, што грошы ёсць. Трэба было адразу з ім закруціць, а пасля выцягваць. Колькі разоў на тыдзень Ліся не прыходзіла да Федзі. Маўляў, трэба зрабіць штосьці пільнае дома. Насамрэч, у гэты час яна аздабляла жыццё іншых, менш заможных кавалераў. Пераважна таксама рыцараў з-пад знаку адмычкі. Ды і ў зладзейскім свеце яна была вядома як безадмоўная каханка, заўжды карыслівая ў адрозненне ад нармальных зладзейскіх каханак, бо тыя звычайна жылі са сваімі хлопцамі як жонкі і вельмі пра іх клапаціліся. Калі прастытутка рабілася каханкай злодзея, яна кідала хаджэнне на панэль. А калі злодзей трапляўся, то дапамагала яму ў турме матэрыяльна, наймала адваката, падкупала каго трэба. Часам і даставала на свабоду. Пакуль каханак сядзеў, прастытутка звычайна вярталася ў прафесію, каб было чым яму дапамагаць. Але ніколі не распуснічала з іншым злодзеем, ужо маючы аднаго злодзея-каханка. Мне вядомыя выпадкі вельмі вернага і доўгага клопату пра каханка з боку такой дзяўчыны. Напрыклад, у турме Святога Крыжа сядзеў адзін вязень, якім каханка апекавалася цягам амаль 10 гадоў. Грошы яна зарабляла, працуючы на фабрыцы. Ліся належала да іншага гатунку жанчын. У свет злачынцаў яна трапіла выпадкова і ставілася да іх як да крыніцы даходу, эксплуатуючы мужчын спрытна і без шкадавання. Тым, што Ліся пасялілася ў Федзі не стала, вырашыла скарыстацца раззлаваная на нягеглага кватаранта Зіна. Матчына парада прагучала нямарна, а рэўнасць і хцівасць дапоўнілі гэты камплект. Неяк увечары гусар сядзеў ля акна ў сад, за якім стаялі мокрыя клёны і ліпы, і пра штосьці думаў. Невясёлыя гэта былі думкі. Грошай ён меў яшчэ даволі, але будучыня малявалася панурай. Каханка таксама ў яго была немілая, толькі падманвала яго. Ён хацеў рушыць далей у свет, яго еў неспакой, а тым часам кепска залечаная нага не дазваляла прыняць канчатковае рашэнне. За акном імжыў дождж. Ззаду рыпнулі дзверы. Гусар абярнуўся. У пакой увайшла Зіна. Яна была ў халаціку і пантофлях на босых нагах. «Можна?» – спытала яна, какетліва усміхаючыся. «Калі ласка», – адказаў гусар, сапраўды задаволены ейным прыходам. Зіна падышла да яго і неспадзявана спрытным рухам уселася яму на калені. Гусар адчуў, што пахне яна нейкай парфюмай і што пад халацікам у яе нічога няма. Ён пачаў цалаваць яе ўсё гарачэй. Тады Зіна спытала: «Слухай, як ты можаш хаджацца з такой брыдкай лаферындай? Пасля такой я цябе гіджуся, а ты ж мне вельмі падабаўся. Як ты мог мяне на тую брыдкую посцілку памяняць? Глядзі, якая я!» Зіна падарвалася з ягоных кален і адкінула ў бок халат. Яна напраўду была вельмі прывабная, асабліва для прымітыўнага мужчынскага густу. Таму нічога дзіўнага, што далейшы ход падзей склаўся так, як абое таго жадалі. Калі назаўтра Ліся пасля ночы, праведзенай з іншым каханкам, вярнулася да Федзі, яна адразу ж заўважыла змену ў ягоным да яе стаўленні. Прывітаўся з ею ён холадна, неахвотна. Яна зрабіла выгляд, што не заўважыла гэтага, і як звычайна балбатала і лашчылася да гусара, які ледзь гэта пераносіў. Праз некаторы час дзверы ў пакой гусара адчыніліся, і без груку ўвайшла Зіна. «Ідзі снедаць!» – звярнулася яна да Федзі і, пагардліва надзімаючы вусны, крытычным поглядам акінула Лісю.
З пакою Зіна выйшла, ляснуўшы дзвярыма. «Гэта што за шыкса?» – спытала крыху збянтэжаная Ліся. Гусар не ведаў, што рабіць. Гэта моя нарачоная». «Нарачоная? А чаму ты мне раней пра гэта не сказаў?» «Я толькі ўчора заручыўся». «Ах так? Вельмі міла. А мяне на памыйку? Пакуль трэба, то цацкі-вацкі, а цяпер дык пайшла вон?» «Я цябе зусім не ганю. Я сама пайду». Ліся думала, што гусар будзе яе затрымліваць, таму падарвалася з месца. Але Федзя толькі ўсцешыўся такому ходу падзей. Дастаў з кішэні некалькі банкнот і даў іх дзяўчыне. Тая кінула іх на падлогу. Пасля падняла. Плюнула і выйшла, кідаючы на развітанне. «Здохніце тут абое, сволачы!» З самага пачатку гэтай размовы Федзю карцела навучыць яе розуму, але з прычыны свайго засвечанага становішча ён стрымаўся. Ліся ішла вуліцамі раз'юшаная, поўная крыўды. Яна напраўду адчувала сябе дзяўчынай, ашуканай каханкам. Яе грыз жаль па страце добрай крыніцы ўтрымання. Дзяўчына шкадавала, што дагэтуль так памяркоўна выцягвала з гусара грошы. Цяпер тая яго будзе даіць. Ліся выйшла ад папярэдняга каханка на шча, разлічваючы паснедаць у гусара. І ўсё так кепска абярнулася. Яе агарнуў шал. Яна ўявіла сябе, як Федзя цяпер з той дрыздай аб'ядаецца прысмакамі, як яны кпяць з яе, з беднай Лісі, якая галодная туляецца па вуліцах. План дня быў разбіты. Яна не ведала, што рабіць. Нечакана ў яйным жыцці ўтварылася пустка, якую нельга было запоўніць. У Лісінай галаве пачалі раіцца планы помсты. Заб'ю шэльму, і яе таксама, яе першай. Але замест таго, каб хапацца за зброю, яна ўхапілася за крыху іншы спосаб помсты. Той, якім звычайна карыстаюцца гістэрычкі і духоўна слабыя людзі. Яна скіравалася на Серпухаўскую ў следчы камітэт. Ліся апамяталася толькі тады, калі распавяла ўсё. Яна ўяўляла, як здаць гусара і такім чынам адпомсціць Зінцы. А не мне, а не табе. Акрамя таго, яна даткліва, але слушна пакарае двудушнага каханка. Тым часам у аддзяленні зарыентаваліся, што госця ведае шмат, і прысвяцілі Лісе асаблівую ўвагу. Калі дзяўчына даспявала тое, што хацела сказаць сама, яе пачалі дапытваць падрабязна. Ліся не хацела сыпаць больш нічога. Тады яе адвялі ў камеру, да вечара. У камеры яе акружылі іншыя зняволеныя, што сядзелі тут даўжэй. Яны яшчэ лічылі Лісю сваёй. Пад уплывам размоваў камеры Ліся апрытомніла. Тут сядзелі пераважна блатныя жанчыны, якія ненавідзелі гентоў. Калі Лісю спыталі, за што яна трапілася, яна збянтэжана адказала: «Гэта непаразуменне. Лягавы мяне з вуліцы ўзяў. Павінны заўтра вызваліць. Можа, яшчэ сёння». «Трапіць сюды лёгка, выйсці горш», – сказала скептычна адна з зняволеных, прафесійная шапенфендлерка. Ліся неўзабаве сама ў гэтым пераканалася. Увечары яе выклікалі на допыт. Яна была ў жаху. Ад сукамерніц Ліся ведала, што гэтыя вечаровыя допыты часта заканчваюцца рукапрыкладствам. Адна з жанчын паказвала ёй вынікі такога допыту на ўласным целе. Сінякі, ацёкі. У пакоі на 3-м паверсе, куды Лісю выклікалі з камеры на 1-м, было 4 мужчын. Інспектар і 3 агентаў. З першых Лісіных паказанняў было зразумела, у чым тут справа і што ведае яна вельмі шмат. Інспектар сказаў: «Трэба яе грунтова праціснуць. Тады ўсё спяе». Лісю ветліва папрасілі сесці і далі цыгарэту. Дзяўчына хвіліну паліла, неспакойна слізгала позіркам па тварах мужчын. Яны не прарочылі нічога добрага.
Яе пачалі дапытваць. Адразу заўважылі, што дзяўчына круціць, бо рабіла яна гэта вельмі няўмела. Інспектар сказаў ёй: «Раю табе казаць праўду, тады, магчыма, мы цябе адпусцім. Калі будзеш хлусіць, атрымаеш у косці і трапіш у турму». Ліся распавяла ўсё, што ведала пра гусара, але іншых хлопцаў здаваць не хацела. Агенты гэта лёгка зразумелі, бо перапужаная, дурная па сутнасці, хоць і хітрая ў практычным жыцці, дзяўчына не ўмела пераканаўча хлусіць. Праз чвэрць гадзіны інспектар устаў і звярнуўся да старэйшага агента. «У мяне няма часу. Папрашу вас дапытаць яе без мяне. Калі пачне казаць праўду, складзіце пратакол. Пасля ў адзіночку». Калі інспектар выйшаў за дзверы, старэйшы агент звярнуўся да Лісі сухім, злосным голасам. «Цяпер мы з табой інакш пагаворым. Распранайся». Ліся ў жаху глядзела то ў вострыя халодныя вочы гента, то на гумовы дручок у ягоных руках. Яна не магла паварушыцца. Раптам яе падарваў з места адчувальны ўдар гумовай дубінкі ў спіну. Адначасова другі агент адным рухам кінуў яе на падлогу. Яна выла ад болю, але рот быў заткнуты. Рукі ёй трымаў адзін з агентам. Ён жа каленам прыціснуў шыю. Ліся давілася. Праз імгненне яна самлела. Апрытомніла дзяўчына, калі яе ўсю аблілі вадой. Слізістая носа гарэла ад нейкай пякучай вадкасці. Яна не магла зразумець, аміяк гэта ці шкіпінар. «Усё раскажаш?» – спытаў злосны задыханы голас. Ліся толькі глядзела перапужанымі вачыма і дражала. Зубы ейныя ляскаталі ад страху і ад холаду. Гаварыць яна наогул не магла. Яе кінулі ў цёмную адзіночку. Там яна прасядзела ўсю ноч і дзень. Ёй не далі ані есці, ані піць. Горла дзяўчыны апухла, яе біла ліхаманка. Цяпер Ліся схуголіла з роспачы, праклінала сваю прыдумку адпомсціць гусару. У той дзень увечары яе зноў павялі на допыт. Яна зноў убачыла за сталом інспектара, а ў пакоі 3 учарашніх агентаў. «Сядай», – сказаў інспектар. «Дайце ёй гарбаты і есці». Ліся выпіла шклянку гарбаты, з'ела вялікую булку з маслам і шынкай. Ёй далі цыгарэту. Цяпер паслухмяная, быццам на аўтамаце, яна казала ўсё, што ведала. Спакойна і апатычна адказвала на ўсе пытанні. Дасведчаныя супрацоўнікі тайнай паліцыі ведалі, што яна не хлусіць, і ўжо не карысталіся ніякімі сродкамі, каб прымусіць яе гаварыць праўду. З паказанняў Лісі зрабілі шмат карысных высноваў, але адначасова паўстала і шмат памылак. Бо Ліся разам з праўдай расказвала і фальшывыя пагалоскі пра розныя блатныя работы і акцыі, якія яна чула адно краем вуха. Яна блытала прозвішчы і псеўданімы. Гэта было вельмі шкодна, бо, палічыўшы яе паказанні абсалютна дакладнымі, следчыя памылкова злучалі несвядома пададзеныя фальшывыя факты. У выніку гэтага з'явілася шмат ускладненняў, разабрацца з якімі нельга было нават з дапамогай біцця. Федзя Гусар быў заняты новай інтрыжкай лікаваннем хворай нагі. З дому цягам некалькіх дзён ён наогул не выходзіў. І не ведаў, што кватэра знаходзіцца пад клапатлівым і асцярожным назіраннем следчай паліцыі. Неяк увечары, праз пару дзён пасля Лісінай здрады, Федзю асабліва востра балела нага, і ён ляжаў у ложку. У пакой увайшла Зіна і прашмыгнула пад коўдру. Яны ляжалі ў цемры і ціхенька размаўлялі. За вокнамі гуляў вецер, дождж заліваў шыбы. Гусару падалося, што на дварэ чуваць чысце асцярожныя крокі. Ён сказаў пра гэта Зіне. «Гэта вецер, дошкі на гарышчы трашчаць», – супакойвала яго дзяўчына. Але Федзя трывожыўся. Ён наогул ніколі не адчуваў сябе ў бяспецы, як звер у лесе заўжды і паўсюль ветрыў пагрозу.
Цяпер ён дастаў з-пад падушкі пісталет, так каб Зіна яго не заўважыла, і ў цемры падышоў да акна. Прыціснуў твар да шыбы, глядзеў у цемру і прыслухоўваўся. Яму зноў падалося, што поруч з акном хтосьці ёсць. «Хадзі ў ложак, чаго ты там мерзнеш?» – сказала Зіна. Яна не падазрывала, што ейны каханак бандыт у розшуку, інакш і ёй бы было неспакойна. Праз чвэрць гадзіны на ганку дома бразнуў званок. Гусар сказаў «Яны» і падарваўся з месца. Зіна яго не зразумела. «Хто яны?» Гусар не адказаў. Ён спехам апранаўся. Тым часам званок заходзіўся без упынку. «Хто гэта?» – ускрыкнула перапалоханая Зіна. Ейная маці і сёстры таксама паўставалі, запалілі лампу. У гэты момант ва ўваходныя дзверы пачалі біць чымсьці цяжкім. Чуліся нейкія галасы. Гусар выштурхаў сваю перапалоханую каханку з дзверы, а сам кінуўся да вакна. Торопка зняўшы гаршкі з кветкамі, падмыкаў засаўкі. Ён быў гатовы скочыць. Бандыт піхнуў раму, акно адчынілася. Адначасова з гэтым звонку на яго ўпала палоска святла ад ліхтарыка і грымнуў стрэл. Гусар не адступіў, ён таксама адказаў успышкай ліхтарыка і 2 стрэламі, ужо выскокваючы вонкі. Зноў грымнулі стрэлы. Гусар уцякаў у мільгатлівых промнях ліхтарыкаў. Ён адчуў, што паранены, кінуўся ў бок, стаў, зноў стрэліў двойчы. Але не мог схавацца ад святла ліхтарыкаў. Куля прашыла яму левае плячо. Ліхтарык выпаў з рукі. Гусар дабраўся да расчыненых дзвярэй дрывотні. Ён ужо ведаў, што не ўцячэ. Увесь двор быў акружаны. Ён лёг на землю і чакаў. Нага вельмі мучыла яго. Ён адчуваў таксама, што слабее ад страты крыві. У пісталеце ў яго засталіся толькі 3 набоі. Ён падпоўз да дзвярэй дрывотні, каб ведаць, што адбываецца звонку. Там мільгалі ліхтарыкі. Дрывотню акружылі па перыметры. Ліхтарыкі асвятлялі яе, час ад часу гучалі стрэлы. 2 кулі для іх, 1 для мяне. Ён выгадаў зручны выпадак і стрэліў. Трапіў. Хтось там застагнаў. У бок дрывотні паспешліва пачалі страляць, але штурмам не бралі. Праз чвэрць гадзіны гусар стрэліў яшчэ раз. Цяпер у яго заставалася толькі 1 куля для сябе. Ён усё больш слабеў. Плячо гарэла, ліпкая ад крыві левая рука страшна цягнула долу. Неўзабаве ён пусціў у ход апошні набой. Апошні раз у жыцці. Гэтым разам сабе ў рот. У той дзень і назаўтра Менск хутка, але няўмела ачышчалі ад злачынных элементаў. Найбольшы націск быў зроблены на захоп удзельнікаў нападу на кватэру малочнага фабрыканта. З фактычных удзельнікаў гранды забілі гусара і арыштавалі на падставе лісіных паказанняў і іншых дадзеных следчага камітэта Балерона, Міхаіла Глузда, Партача і Жарабка. І 6 фактычных нападнікаў засталіся на свабодзе. А вось арыштавалі па абвінавачванню ў гэтым нападзе 9 іншых хлопцаў. Усяго затрымалі 13 чалавек. Добрага алібі ні ў каго не было. Некаторых назвала Ліся, як вядомых ей па аповедах гусара удзельнікаў гранды. Іншых пазналі на вочнай стаўцы сямейнікі фабрыканта і супрацоўнікі фабрыкі. І ім аніякім чынам не дапамог той факт, што ў нападзе яны напраўду ўдзелу не бралі. Злодзеі яшчэ больш старанна залеглі па малінах. У ход пайшла выведка ў следчым камітэце. Арыштаваным супольнікам перадалі грошы, ежу і інфармацыю. Некалькіх хлопцаў выкупілі. Толькі са справы гранды не ўратавалі нікога, нават з невінаватых. Падпольны Менск затаіўся. Чэсік Свабода казаў грамадзяніну, якога заспеў у трушчобе цыпы: «Калі ўжо прыйдуць таварышы, жыцця няма ад гэтых буржуйскіх халуёў». Грамадзянін уважліва агледзеў яго задуменнымі вачыма.
А што думаеш, бальшавікі нам дапамогуць? Свабода загарэўся. Я не думаю, а ведаю. Гэта камуністы, якія нясуць хлеб і свабоду ўсім бедакам, усім ахвярам буржуазнага свету. Ну, пабачым. Стоп.